Кашулька. Сёння пра яе пагаворым. Кашуля гэта адзін з неад'емных такіх частак, адна з неад'емных частак беларускага строю. І вось першую кашульку палучала малое дзіця, ведаеце калі? Толькі пасля крышчэння. А да крышчэння дзіця закручвалі толькі ў пялюшкі. Першую кашульку шылі зношаныя тканіны. І як бы гэта было зразумела, яна мякчэйшая і лепш лажылася да цела. Звычайна бралі старую матчыну кашулю. А першую новую кашульку адзявалі дзіцяці ў значны перыяд яго жыцця, прыкладна ў годзік, калі зрэзвалі першыя валаскі. Вось тады адзявалі новую кашульку першы раз. Нявестам раілі сваімі рукамі шыць сабе вясельную кашулю, каб муж нікуды не сышоў з сям'і. А кашуля парадзіхі таксама мела магічны сэнс. Яе трэба было павесіць на мужчынскае альбо жаночае дрэва, каб наступнае дзіця нарадзілася патрэбнага полу. Мужчынскімі дрэвамі лічыліся дуб ці ясень, а жаночымі яблынькі, вішенькі. Новую кашулю трэба было адзяваць абавязкова нашча, ці хаця б проста галодным. Новую кашулю абавязкова трэба адзяваць нашча, ці хаця б галодным. Тады не завядуцца вошы. А вясною, калі першы раз пачуеш салаўя, трэба зняць кашулю і патрэсці ў бок, адкуль пачуўся спеў салаўя. Тады, нават калі завядуцца блохі, яны не будуць кусаць. У земляробчых рытуалах таксама кашуля мела сваю сімволіку. Напрыклад, каб капуста добра ўрадзіла і была такой шчытненькай, сажаць яе трэба было ў падранай кашулі. А вось каб урадзіла грэчка, трэба было апрануць кашулю ў першы дзень калядаў і не здымаць яе ажно да крышчэння.